ці ведаеце вы, адкуль пайшла назва Вялікая Бераставіца? Адносна назвы ёсць шэраг меркаванняў. Некаторыя даследчыкі лічаць, што назва бераставіца паходзіць ад слова бяроста, што азначае верхні слой кары бярозы. На бяросце ў старажытнасці пісалі і выраблялі з яе розныя бытавыя прадметы, такія як пляцёныя карабы, кошыкі, лапці, аплётку для глінянага посуду і нават лёгкія вёрткія лодкі. Вырабамі з гэтага матэрыялу часта карысталася мясцовае насельніцтва, адсюль і пайшла назва паселішча. А бераставічане любяць распавядаць легенду аб закаханай пары Берасту і Тавіцы, якія жылі многа-многа гадоў таму. Дзяўчына і хлопец збеглі са свайго паселішча ў пошуках сямейнага шчасця. Паблукаўшы па лясах і лагчынах, выбралі яны на беразе тутэйшай ракі ўзгорак, пакрыты кветкавым узорным дываном, і пабудавалі сабе жытло сярод беластвольных бярозак, нарадзілі шмат прыгажунь дачок і не менш здатных сыноў. І стала гэтае паселішча называцца па імёнах яго заснавальнікаў Бераста і Тавіцы, Бераставіцай. І мусіць, так яно было. І сёння скульптурныя постаці Бераста і Тавіцы, з любоўю зробленыя народнымі майстрамі, сустракаюць гасцей пры ўездзе ў пасёлак. Аднак больш верагоднай з'яўляецца версія аб тым, што назва населенага пункта пайшла ад слова «бераст». Бераст, па-іншаму вяз ці ільм, на польскай мове бжост, від дрэва, часта сустракаемага ў нашых лясах. Такое ж паходжанне маюць назвы рэчкі Бераставічанкі, што працякае праз населены пункт, і яе правага прытока, ручая Берастоўка. У далёкім мінулым каланізатары, асеўшы ў гэтай мясцовасці, вымушаны былі выразаць і выкарчоўваць навакольныя лясы пад забудову, палі і дарогі. Вось тут яны і сутыкнуліся з гэтым дрэвам. Трэба адзначыць, што бераст па сваіх уласцівасцях цяжкая і цвёрдая драўніна. Акрамя гэтага, ён гнуткі і даволі адпорны на знешнія атмасферныя фактары. У вадзе не гніе, а на сонцы не рассыхаецца. У гэтым плане ён нічым не саступае дубу, таму некалі шырока выкарыстоўваўся ў сталярнай справе, пры вырабе конскіх дух, аглобляў, разнастайных абадоў, драўляных абручоў для бочак, кухонных лыжак і іншага. З тоўстых ствалоў выдобвалі глыбокія пасудзіны для захоўвання квашанай капусты, часалі падпорныя стойкі для мастоў пераправаў, ужывалі бераст пры пабудове плацін, шлюзаў і нават жылых дамоў. Выкарыстоўвалася драўніна і ў ваеннай справе. Майстры гнулі з яе лукі, выраблялі коп'і і дзіды. Лічылася, што зброя, зроблена менавіта з гэтага дрэва, прыносіць воіну ўдачу. Бераст таксама ўжываўся пры дубленні скураў. З яго кары ўмельцы плялі цыноўкі, рагожкі, мешкавіну, а лісцем і маладымі парасткамі кармілі коней і рагатую жывёлу. Драўніна бераста стала незаменным матэрыялам у гаспадарцы асеўшых тут каланізатараў, якія потым і далі свайму паселішчу прыгожую назву Бераставіца. А чаму Бераставіцу пачалі называць вялікай? Можа, пасля пахавання сэрца вялікага гетмана ў 1621 годзе Бераставіцу сталі называць вялікай? А мясцовыя жыхары сцвярджаюць, што назвалі Бераставіцы вялікай таму, што сюды часта прыязджалі купцы з Вялікага Новгарада за таварамі, за мёдам і воскам, за збожжам і ільном, і везлі іх у заходнюю Еўропу. Словам, як казаў вядомы беларускі паэт Рыгор Барадулін у адным са сваіх вершаў, «Вялікаю Бераставіцу вякі назвалі нездарма».